Я захапляюся стаўленнем палякаў да хатніх жывёл. Скажу больш, што нават улады ствараюць спецыяльныя праграмы і фінансаванне ў гэтым пытанні. Тут пры пэўных абставінах і умовах дзяржава выплачвае дапамогу на хатніх гадаванцаў. У другім месцы, дарэчы, вельмі шмат хатніх гадаванцаў і на шпацырах гэта вельмі відочна. Практычна кожны трэці ідзе з сабакай, ну трохі радзей з коцікам. А яшчэ тут ёсць такія спецыяльныя пляцоўкі, то бок для сацыялізацыі сабак. Яны такія закрытыя, агароджаныя. І калі збіраецца шмат хатніх гадаванцаў, калі яны вось потым разыходзяцца, мне гэта асабіста нагадвае такі дзіцячы садок. Дарэчы, такія садкі, ну як тут называецца гэта правільна, светліца для псов, тут таксама вельмі распаўсюджаная з'ява.